Вітаю, Франак. На гэтым тыдні стала вядома, што вызвалілі чарговых 30 вязняў з лукашэнкаўскай турмы. Ці дзейнасць беларускіх дэмакратычных сілаў уплывала на гэта? Якім чынам? Мы радуемся, што вызвалілі 30 чалавек. У гэтым месяцы вызваляць 30 чалавек у мінулым. Яшчэ раней былі вызваленні. Я думаю, што гэта вынік і міжнароднай салідарнасці, і працы праваабаронцаў, якія фіксавалі імёны палітычных вязняў. Калі б не было гэтай дапамогі, то мы бы нават не ведалі, колькі людзей у турмах і ў якім яны стане. І гэта вынік міжнароднага ціску, які на працягу ўсіх 4 гадоў аказваўся. Ну і Лукашенка рыхтуецца да выбарчай кампаніі. Для яго гэтае вызваленне хутчэй інструмент зрабіць сябе больш чалавечным. Ці ў гэтай сітуацыі гэта жаданне Лукашэнкі, ці гэта ўсё ж такі ціск дэмакратычнай супольнасці? Я думаю, што адно не выключае іншае. Лукашенка карыстаецца гэтым у сваіх мэтах, а мы дабіваемся сваёй мэты. Гэта вызваленне палітычных вязняў. А як на гэта глядзяць заходнія палітыкі? Ці гэта пэўная кулуарная супраца з Лукашэнкам? Я не думаю, што былі нейкія канкрэтныя дамоўленасці. Лукашенка шмат разоў ужо абяцаў вызваліць палітвязняў. Першая это была вясна 21 года, калі ён абяцаў вызваліць да 500 чалавек. І тады адклалі санкцыі амерыканскія супраць Беларусь-Калія. Потым казалі пра вызваленне ў 22 годзе, потым пачалася вайна. Палітвязняў стала яшчэ больш, потому што затрымалі, здаецца, больш за 500 чалавек у першыя дні пасля вайны. І пасля таго Лукашенка, здаецца, ўжо абяцанняў не даваў, і нейкіх дамоўленасцяў канкрэтных не было. Наадварот, мы чулі, што яны б'юцца як аб глухую сцяну. Прыходзяць да Лукашэнкі, патрабуюць вызвалення палітвязняў, а ім адказваюць, што гэта тэрарысты, экстрэмісты, а ніякія не палітычныя вязні. Я думаю, што ўплыў меў таксама Гутэрыш, таму што была камунікацыя раней. Гутэрыш падняў канкрэтна пытанне рэпрэсію і палітвязняў. І Лукашэнку запрасілі ў Нью-Йорк. Лукашэнку запрашаюць пастаянна ў Нью-Йорк на ўсе саміты па лініі ААН. Гэта традыцыя ААН запрашаць усіх галаварэзаў. Але я не памятаю, ці это стала ключавым фактарам у тым, што Лукашенка вырашыў вызваліць. І таксама мы не бачым нейкай логікі ўзвалення. Калі б гэта былі толькі людзі з гуманітарнага спісу, а іх перамяшалі з людзьмі, якія там асуджаныя за лайкі і каментары ў Фейсбуку, людзі, якім сядзець яшчэ 3-5 гадоў, з людзьмі, якім заставалася 1 тыдзень. Пры гэтым найбольш медыйныя асобы застаюцца за кратамі. Ці ў такім выпадку можна тут гаварыць пра нейкія саступкі? Я думаю, што это жэст, але гэта не змена палітыкі. Гэта такі тактычны крок, не змена рэпрэсіўнай стратэгіі. Як Паўлюк Быкоўскі напісаў у сваім каментары там на днях, што сістэма працуе па інерцыі, это рэпрэсіўны апарат, і ён не спыняецца. Вось гэтыя крокі Лукашэнкі там вызваліць кагосьці, зрабіць нейкую заяву, адправіць тэлеграму. Яны пераследуюць нейкія ягоныя ўласныя мэты, і я не пэўны, што яны аб'яднаныя нейкай агульнай стратэгіяй. Я ўвогуле не пэўны, што ў Лукашэнкі ёсць стратэгія на наступны год, на 2026 год. Ён ўсё-такі нават у сваіх заявах і выступах вельмі не сістэмны і непаслядоўны часта. Пра стратэгію мы яшчэ будзем гаварыць і пра вашу стратэгію таксама. У мяне пытанне ўзнікае, чаму вы, як прадстаўнікі ведучыя дэмакратычных сілаў, не ўдзельнічалі, напрыклад, у працэсе абмену, які адбыўся з расійскімі палітычнымі вязнямі? Нам шкада, што мы не ўдзельнічалі ў абмене. Мы разумеем, што ўдзел бралі прадстаўнікі ЗША і Масквы там на ўзроўні спецслужбаў. Я думаю, што і прадстаўнікам польскага ўраду і Нарвегіі, якія таксама ўдзельнічалі ў абмене, але не маглі нават падняць пытанне палітвязняў, таксама крыўдна. Але гэта добры урок на будучыню, што цяпер трэба ўдзельнічаць. Мы пасля гэтай сітуацыі правялі размовы з Белым домам, спрабавалі высветліць дэталі. Яны патлумачылі, чаму гэта было немагчыма вызваліць беларускіх палітычных вязняў. Не магу патлумачыць, не магу расказаць. Святлана Ціханаўская гаварыла з БРБОК на тэлефонным званку, таксама абмяркоўвалі дэталі. Ці ў такім выпадку Святлана Ціханаўская, апроч таго, што можа паабмяркоўваць, мае на нешта ўплыў? На нешта мае, на нешта не. На што мае? Я думаю, што ў дэмакратычных краінах столькі розных ведомстваў, інстытуцыяў, што нават паміж сабой яны не заўжды маюць уплыў, як зараз у Швецыі мы бачым. МЗС не можа нічого зрабіць з службай міграцыі, якая адмаўляе прытулку і дэпартуе беларусаў. Я думаю, што мы можам уплываць на агульныя прыярытэты замежнай палітыкі, еўрапейскіх, нацыянальных урадаў. Мы можам уплываць на рашэнне МЗС, усё, што тычыцца нейкіх тактычных пастановаў, інструкцыяў.
Мы можам ўплываць на камунікацыю, рыторыку, якая камунікуе, якая выходзіць у паблік, у тым ліку. І можам ўплываць на міжнародныя арганізацыі, якія прымаюць нейкія рашэнні па стратэгіі. Гэта АБСЕ, гэта ААН, гэта асобныя структуры Рады Еўропы. Ну, то бок это структуры, которые просто займаюцца рыторыкай, але не займаюцца канкрэтнымі дзеяннямі. Ну, калі як не займаецца? Урад займаецца канкрэтнымі дзеяннямі, усе займаюцца канкрэтнымі дзеяннямі, але ўлада заўжды абмежаваная. У кожнай структуры, у кожнага міністра, у кожнага парламенцкага камітэта ёсць пэўны мандат. І калі мы говорым з Байербок, яна таксама не магла паўплываць, напрыклад, на абмен зняволенымі, які адбываўся. Могла паўплываць на колькасць, можа, візаў для беларусаў, спрошчаны рэжым нейкі. Яна паўплывала. І гэта таксама то, што мы ўплываем. Зараз Нямецчына пачала даваць 3-гадовыя, 5-гадовыя візы. Праблема, што вельмі вялікая колькасць заявак, яны не паспяваюць іх апрацоўваць. І мы зараз працуем над тым, каб павялічыць колькасць консульскіх работнікаў, каб МЗС і сталіцы выдзелілі больш рэсурсаў на працу консульства ў сваіх у Менску, тому што візы выдаюць больш чым 10 дзяржаваў кожны дзень, вялікую колькасць візаў, але ёсць абмежаванне па консульскіх супрацоўнікаў, якія могуць ставіць штампы і прымаць тыя заяўкі. Многія візавыя консульскія службы перайшлі да паслугаў аутсорсінгу, замаўляюць візавым цэнтрам на прыём дакументаў, але нават гэта не вырашае пытання з... Не вырашае, бо беларусы не могуць атрымаць візаў і не могуць нармальна перасекаць мяжу, а гэта хіба самае істотнае. Я папраўлю. Беларусаў не ўведзена абмежаванняў як супраць расейцаў, здзейнічае спрошчаны візавы рэжым у дачыненні да беларусаў, які не дзейнічае да 95% краінаў свету. У дачыненні да беларусаў выдаюцца візы хутка, з мінімальнай верыфікацыяй. Па стандартным кошце, на жаль, не ўдалося. Многія кансуляты выдаюць бясплатныя візы. Калі, канешне, атрымаецца падаць гэтую заяўку і прабіцца туды. Гэта так, але проста это заўжды пытанне, мы бачым напалову поўная шклянка ці напалову пустая. Сітуацыя горшая, чым была 2020 году, і горшая, чым была да вайны, несумненна. Вайна ўнесла свае карэктывы. Але тое, што сітуацыя нашмат лепшая, чым у іншых краінах, і тое, што нам удалося адваяваць розніцу у стаўленні да беларусаў і да расейцаў, гэта факт. 10 краінаў Еўрапейскага Саюза ўвогуле забаранілі ўезд па турыстычных візах расейцам. Беларусы ўязджаюць, атрымліваюць ВНЖ, займаюць другое месца ў еўрапейскім звязе па колькасці атрыманых ВНЖ пасля ўкраінцаў. Вярнуўся б да пачатку нашай размовы. Ціск ці перамовы з Лукашэнкам? Ціск, які павінен прывесці да перамоваў. Ці не атрымліваецца ўвогуле, што нашыя размовы пра тое, што варта саступіць Лукашэнку, гэта не той наратыў, які стварае ўлада, ўласна, за якім мы ідзем як дэмакратычная супольнасць? Што значыць саступіць Лукашэнку? Гэта назваць, што ён прэзідэнт усенародна абраны, кажа Ягораў, чаму б і не прызнаць? Пахваліць яго ў Фейсбуку, прызнаць ягоны ўдзел у вайне і тое, што добра, што шахеды ўзрываюцца над Гомелем, прызнаць усе ягоныя падпісаныя дарожныя карты з Пуцінам. Гэта прапанова прызнаць. Таксама пытанне, што значыць легітымізаваць тое, што робіць Лукашэнка. Таму я не разумею гэтыя заявы Ягорава. Ёсць таксама рызыка, што калі мы заплюшчваем вочы на тое, што робіць Лукашэнка цяпер, не крытыкуем, я разумею прапанову Ягорава не крытыкаваць Лукашэнку. Хай робіць, што робіць. То мы аўтаматычна становімся суагрэсарамі, нясем поўную адказнасць за дзеянне рэжыму. І потым ніякага маральнага права казаць, што беларусы няроўны рэжым, у нас не будзе. Зараз у нас ёсць такое права, таму што мы кажам, што рэжым злачынны, незаконны, нелегітымны, таму не ўводзьце тыя самыя абмежаванні супраць беларусаў, як супраць лукашэнкаўскага рэжыму. Таму давайце беларусам надзею, падтрымлівайце незалежныя медыі. Франку, калі ты глядзіш таксама на нашу сённяшнюю дэмакратычную супольнасць, на самыя розныя структуры, якія створаны офіс Святланы Ціханаўскай, пераходны кабінет, які ўзначальвае таксама па сутнасці Святлана Ціханаўская, прайшлі выбары ў новы склад каардынацыйнай рады, дзе бальшыня падтрымлівае Святлану Ціханаўскай. Ці гэта ўсё не нагадвае ЦК КПСС, дзе ёсць сакратар, які ўсім, уласна, заведае і ўсё кантралюе? А Ціханаўская не раздае загадаў і не мае ўлады. Ціханаўская – гэта фігура, якая аб'ядноўвае дэмакратычны рух, грамадзянскую супольнасць. Як зваў, так зваў, але калі хтосьці будзе капаць пад Ціханаўскую, скажам так, то хіба не надта будзе міла бачаны на гэтых пасадах?
не згодны. У нас вельмі шмат людзей. Калі браць кабінет, у кабінеце былі сабраныя людзі з вельмі рознымі поглядамі. Хто апазіцыя да Святланы Ціханаўскай у Ну, кабінеце? ось і Азараў крытыкаваў Ну, Ціханаўскую. нема Азарова больш у кабінеце. Няма Азарова ў кабінеце. Сахашчык. Нема больш у кабінеце. Няма. Латушка крытыкаваў. Латушка ёсць. у Адзіны, кабінеце. хто вытрымаў гэты бой. Не, я думаю, што няма ніякай праблемы з крытыкай і з рознымі пазіцыямі. У каардынацыйнай радзе ўвогуле 80 чалавек вельмі розных поглядаў. Выбары, да выбараў да каардынацыйнай рады Святлана Ціханаўская ўвогуле не мела дачынення. І нават яе крытыкавалі, што яна не ўмешваецца ў выбары. А Ціханаўскі сказал, я не ўмешваюся. А цяпер крытыкуюць, што ўсё захапіла. А цяпер крытыкуюць, што ўсё захапіла. Таму я думаю, што трошкі надуманая прычына, тым больш рэальнай жа ўлады няма. Няма таго, чым распараджаецца Ціханаўская, акрамя вось гэтай увагі і ўплыву, які яна дасягнула сваёй дзейнасцю. А калі няма рэальнага ўплыву, ці офіс, кабінет, каардынацыйная рада – гэта альтэрнатыва для Беларусі. Калі альтэрнатыва, то ў чым? Ну, наперш каардынацыйная рада – гэта такая мадэль парламенту. І гэта добрая школа адукацыі для будучай Беларусі, школа парламентарызму, дзе розныя палітычныя структуры, будучыя партыі могуць себе паспрабаваць. Толькі гэта новая Беларусь, дзе яны будуць потым дзейнічаць, можа не надысці, калі так сядзець і спрабаваць. Нехта сядзіць і ў Фейсбуку там ці ў чаце каардынацыйнай рады і сварыцца, а нехта робіць, вельмі шмат робіцца ініцыятыву. У каардынацыйнай радзе бальшыня прадстаўнікоў гэта прадстаўнікі грамадзянскай супольнасці. Прадстаўляюць розныя арганізацыі, дыяспаральныя ініцыятывы, НДА, хто займаецца культурай, хтосьці экалогіяй. То бок самой каардынацыйнай радзе назбіраюцца, каб абмеркаваць, узгадніць нейкія пазіцыі. І так гэта не выглядае як дзейнасць, але яны маюць свае арганізацыі, у якіх, я спадзяюся, дзейнасць адбываецца. Чаму беларус у Беларусі павінен пайсці за вашымі структурамі? А не трэба ісці за нейкімі структурамі. Трэба рабіць кожнаму сваю справу. У кожнага работы шмат, дзейнасці знойдзе на кожна. Калі ты беларус у Беларусі, ты можаш распаўсюджваць інфармацыю там, ці весці там тик-ток, блог, расказваць навіны, ты можаш гэта рабіць. Калі можаш дапамагаць сем'ям, многія ініцыятывы, якія там Варшаве, Вільні, яны працуюць з беларусамі Так ўнутры беларусы краіны. і робяць. Ініцыятыва знізу, безумоўна, працуе, каб не яна, то магло б быць Але на гэтым усё і збудавана. дапамогі. А офіс Святланы Ціханаўскай гэта хто ці Быць што гэта голасам сёння? гэтых ініцыятываў, быць голасам, адстойваць іх правы, здабываць для іх рэсурсы, калі трэба, падтрымку, расказваць пра іх дзейнасць. У нас супрацьлеглая да лукашэнкаўская сістэма. У лукашэнкаўскай сістэмы ёсць адміністрацыя прэзідэнта, з якой спускаюцца дырэктывы і дэкрэты, якая ўсім загадвае, што рабіць па вертыкалі. А тут наадварот, людзі прыходзяць, як учора. Прыйшла Ціханаўская ў гэты шэлтар беларусаў у Вільні, і ўсе паскардзіліся на праблемы, расказалі, што трэба зрабіць. Ну, Ціханаўская паслухала і пайшла, а праблемы засталіся. І пайшла іх вырашаць. І таму у нас, наадварот, усё ідзе знізу зверху. Гэтыя праблемы, прэтэнзіі, часам крытыка, часам добрыя словы. Яны ідуць знізу ўверху. Як рэвалюцыя ў 20-м годзе пачыналася гарызантальным чынам, нам трэба гэта захаваць. Не трэба пераключаць у фармат, што давайце вот Ціханаўская зверху, там латушка, вячорка, павырашайце ўсе праблемы за нас. Ну, але пры гэтым тэндэнцыя да горшага з падтрыманнем беларусаў. Са СМІ, з НДА маем праблемы з дакументамі, з беларускімі нумарамі на машынах, ужо ў згаданых візах. У чым тады праца? Праблема з пашпартамі і з дакументамі выкліканая дэкрэтам, да якога ніхто не рыхтаваўся, калі Лукашенко пачаў помсціць беларусам за мяжой. Ну, але дэкрэт з'явіўся ўжо некаторы час таму. З'явіўся, і вось гэты час, вот нон-стоп, круглыя суткі мы займаемся гэтым дэкрэтам. Другое – гэта выкарыстанне Інтэрполу, міжнароднага вышуку, вышуку СНД, расійскага вышуку ў мэтах пераследу апанентаў, калі людзей затрымліваюць на мяжы. Ці не атрымліваецца ў такім выпадку, што дэмсілы ідуць за дзеяннямі Лукашэнкі? На жаль, так. А не наперадзе гэтых дзеянняў. На жаль, так. І, на жаль, зараз вось гэтая праца па вырашэнні пытанняў з дакументамі пасля дэкрэту, яно займае каласальную частку працы, і гэта не дае магчымасці рабіць іншыя важныя рэчы, менавіта праактыўныя. Альбо вот вызваленне людзей. У нас зараз у Арменіі за апошні там месяц было 4 кейсы. Усіх вызвалілі, усіх апраўдалі. Армяне памянялі сваё стаўленне да беларусаў. Але яно саджала вельмі шмат часу каштоўнага, але людзям дапамаглі. На жаль, так, мы ў абароне, і нам трэба перайсці ў актыўную фазу, ў праактыўную дзейнасць. Не спрабаваць абараняцца ад дзеянняў Лукашэнкі, калі ён спрабуе там знішчаць, рэпрэсаваць, а менавіта на яго тэрыторыі, таму ініцыяваць нейкія рэчы. Як акцыі там у Беларусі любой форме яны маюць значэнне, калі рэжым вымушаны абараняцца. Акцыя з экранамі, так, можа быць там рознае стаўленне да яе, але гэта прымусіла рэжым абараняцца,
калі па ўсім Мінску, па ўсёй Беларусі з'явіліся відэа перад выбарамі парламенцкімі, так званымі ў мінулым годзе. Ну і прывяло гэта таксама да затрыманняў людзей. Рэжым помсціць, так. Мне ўзнікае пытанне, ці у нас ёсць таксама новы прадстаўнік па міжнароднай палітыцы Владзімір Астапенка. Не магу яго запытацца, чым ён займаецца, бо не прыходзіць да мяне на інтэрв'ю, вельмі заняты, то інтэрнэту няма. Гэта стандартная, зрэшты, адказ многіх палітыкаў беларускіх. У гэтай сітуацыі мушу запытацца цябе, чым займаецца Владзімір Астапенка? Ці гэта пасада для пасады? Ну, Владзімір Астапенка заняў гэтую пазіцыю вымушана, непланавана, пасля таго, як сышоў Валерка Можа, Валёўскі. не мучайце яго, хай вызваліць пасаду для некага, хто хоча займаць гэту пасаду. Не, у яго ёсць вельмі ясны партфель, і ён займаецца супрацай з еўрапейскімі структурамі. І зараз ідзе праца падрыхтоўкі дакументаў патрэбы грамадзянскай супольнасці на наступны год. Кожны год прадстаўнікі ўсіх сектароў грамадзянскай супольнасці, культуры, медыяў, бізнесу збіраюцца разам і абмяркоўваюць, якія патрэбы. І на аснове гэтых патрэбаў перадаюцца дакументы ў Брусэль, Вашынгтон, і потым выдзяляецца гэтая падтрымка. І мы гаворым пра 2000 арганізацый мінімум толькі НДА, якія атрымліваюць падтрымку там з розных крыніцаў. Нашая задача як палітыкаў гэтую падтрымку забяспечыць для Белсата, для незалежных медыяў, там, для блогераў. І Владзіміра Астапенка задача забяспечыць падтрымку, каб гэта дайшло. Як пакуль падтрымка не забяспечаная, а яшчэ забяспечаная для Белсата? Ну, для Белсату хаця б у тым ліку. Не, Белсата ёсць 57 мільёнаў злотых. Это вялікая сума. Ну, але гэта не заслуга Владзіміра Астапенкі. Не заслуга, але гэта тое, што трэба захаваць. Часам не толькі трэба павялічыць, часам трэба захаваць. Таму што вялікай ступені сродкі павялічыліся ў 2020 годзе для ўсіх. У 2020 годзе былі пратэсты, была рэвалюцыя, усё было на піку, і падтрымка і ўвага да Беларусі павялічылася. У 21, 22, 23, 24 не было актыўнасці ў Беларусі. І тое, што нам удаецца выцягваць гэтую падтрымку, хаця бы падтрымліваць на тым жа ўзроўні колькасць візаў, колькасць падтрымкі для незалежных медыяў, а яна застаецца на тым жа ўзроўні. З'явілася падтрымка для культуры. Гэта таксама вынік палітычнай працы. Я не кажу, што ўсё ідэальна, многае можна зрабіць лепш. У нас не хапае рэсурсаў, не хапае часу, не хапае людзей, каб гэта ўсё рабіць. Задача Астапенкі ў тым ліку забяспечваць супрацу з Брусэлем. Не хапае людзей, ты кажаш, а з другога боку вы вельмі так лёгка развітваецеся з кадрамі, як Валерка Валёўскі, Валер Сахашчык. То ці гэта такі нармальны працэс? Адыход кадраў? Гэта нармальны працэс. Па-першае, не ўсе могуць доўга працаваць у складаных умовах без фінансаў, без падтрымкі, без камандаў. Вельмі вялікая частка палітычнай працы робіцца на валанцёрскіх умовах. Як і супрацоўнікі Белсату многія працуюць на валанцёрскіх умовах, так і многія палітыкі. Недоўга працягнуць людзі працаваць на валанцёрскіх умовах. Гэта першая прычына. Другая прычына – гэта ёсць натуральны працэс накоплення нейкай стомленасці, непаразуменняў, можа быць, крыўдаў. Таму людзі сходзяць. Некаторыя знаходзяць іншыя пазіцыі, лепшую працу. Валерый Сахашчык, ён пайшоў і вырашыў заняцца сваёй справай там, і бізнесам, які ён кінуў, і ён вельмі шмат згубіў, як ён кажа, рэсурсу. Але мы вельмі цэнім тое, што ён уклаў. Таму трэба ставіць так, што ён зрабіў свой унёсак, ён гаварыў па тэме бяспекі і абароны, амаль 2 гады працаваў у кабінеце. Дзякуй яму за працу. Але зараз нам трэба там новае дыханне. 2 гады ваяваў, але ва ўкраіне ў ВРО аўтарытэту не змог здабыць і не змог з імі наладзіць пры гэтым стасункаў. А ўзнікае тады пытанне, па якім прынцыпе адбіраюцца новыя прадстаўнікі. Бо замест Сахашчыка прыйшоў Вадзім Кабанчук, і тут пытанне, які аўтарытэт у яго ўжо ўнутры Беларусі, бо у Сахашчыка было наадварот, ён меў там аўтарытэт у вайскоўцаў. У нас пакуль няма пытанняў свежых. Звычайна мы арыентуемся на пытанні, якія робяць нашыя партнёры, частку робіць народны апрос, і мы тады можам ацаніць, як беларусы ацэньваюць у тым ліку ўнутры краіны таго ці іншага палітыка. Цяжка ацэньваць, калі ў Беларусі няма сацыялогіі. Няма, але мы можам хаця бы ацаніць тых палітычна актыўных беларусаў, якія бяруць удзел у гэтых пытаннях, а сацыёлагі, Коршуна ў прыватнасці робяць вельмі добры аналіз. І я думаю, што трэба будзе паглядзець, як Кабанчука будуць прымаць у Беларусі, але ў яго ёсць высокі аўтарытэт сярод украінцаў, украінскага грамадства, беларускіх ваяроў. На мой асабісты погляд, я бачу, як ён выступае, як ён каментуе, ён вельмі годна прадстаўляе нашу краіну і дэмакратычныя сілы. Пры гэтым гавора мне ў інтэрв'ю асабіста гаварыў пра тое, што
У прынцыпе, калі б Лукашенко згадзіўся, то мог бы яго і адпусціць без всякай адказнасці на нейкія выспы, хай бы сабе адпачываў, дажываў старасць. Спрэчнае пытанне, можа і да такога дайсці. Такога нельга выключаць. Калі мы гаворым пра перамовы, як вынік ціску, хутчэй за ўсё, то ў перамовах трэба будзе нешта прапанаваць, а калі там імунітэт патэнцыйна для Лукашэнкі выратуе жыцці тысячам беларусаў і вызваліць яго ад дыктатуры, то такі варыянт таксама можа быць. То бок ужо здадзеныя пазіцыі наконт таго, што каліноўцы маюць вызваляць Беларусь, план перамога таксама правалены? План перамога першай сваёй версіі, які рыхтаваўся, таму што да плану перамога ўжо было некалькі. Ён цяпер абсалютна нерэлевантны і неактуальны. Гэтаму Азараў распрадае рэчы ў інтэрнэце як непатрэбныя. Трэба запытацца Азарова, таму што я бачыў каментар Азарова, бачыў гэтую навіну, канешне, это вельмі дзіўна выглядае. Не ганебна, толькі дзіўна. У мяне няма інфармацыі, што з гэтай маёмасці каму належала. Я не магу тут сцвярджаць. Калі Азараў кажа, што прадае, то хіба Азараву? Ясна, но калі там нейкая маёмасць там канкрэтна належала байполу, нешта можа быць Азараву асабіста. Бок у мяне, на жаль, няма магчымасці гэта там праверыць, удакладніць. Больш што была кабінетная здача і сфера адказнасці. Але сам факт, што гэта з'яўляецца ў пабліку, это кепска. Рэпутацыйна кепска для ўсіх дэмакратычных сіл. Калі я ведаю, мне кажуць пра тое, што на гэтыя грошы збіралі ўсе беларусы, а потым Азараў гэта выстаўляе на продаж. Адсюль маё пытанне, ці гэта не ганебна? Трэба запытацца Азарава і тых, хто працаваў тады ў байполе. Што з гэтай прадукцыі, на што набывалася. Таму што план перамога, тая частка, дзе мы нейкім чынам удзельнічалі, гэта чат-бот, гэта камунікацыя з беларусамі. І пасля ўсіх падзеяў вакол Азарава у яго быў адабраны доступ да чат-бота, каб ён не мог не злоўжываць гэтым чат-ботам і каб гэтыя кантакты былі ў бяспецы, каб не падставіць гэтых людзей. І зараз у гэтым напрамку ўсё кантралявана. Што тычыцца груп, якія працавалі ўнутры краіны, мы з імі на прасткі не мелі ніякай камунікацыі сувязі. Таксама вось гэтыя такія кейсы, як Азарава, рэпутацыйныя для дэмакратычных сілаў, яны неяк так усё часцей перад 25-м годам пачынаюць з'яўляцца. Не ведаю, ці гэта выпадкова, не буду тут канспіралогію нейкую будаваць. Але ўзнікае пытанне, ці вы маеце на 2025 нейкую стратэгію напярэдадні прэзідэнцкіх выбараў? Калі выбары будуць у лютым, паводле інфармацыі кіберпартызан Белполу, то у нас застаецца, в прынцыпе, перыяд у 5 месяцаў. Выбары будуць абвешчаныя, хутчэй за ўсё, у лістападзе. І у нас да лістапада павінна быць узгоджаная дакладна пазіцыя тактычная, што мы робім у дзень галасавання. Мы ўжо, в прынцыпе, прыйшлі да кансэнсусу паміж асноўнымі дэмакратычнымі структурамі. Зараз вядуцца кансультацыі на гэтых выходных з каардынацыйнай радай. Які асноўны пасыл? Я зараз не буду агучваць, але ёсць і асноўныя меседжы прапрацаваныя, ёсць дзеянне, якое будзем рабіць на ўчастках галасавання. Ці ўлічваеце, што Лукашенка можа не пайсці на выбары? Такі варыянт быў, але па нашай інфармацыі знутры краіны ён ужо не разглядаецца. Яшчэ пару месяцаў таму назад такі варыянт быў сярод наменклатуры, але Лука пацвердзіў, што ён дакладна пойдзе. Ці не запозна крышку гэтыя размовы? Ці гэтая стратэгія ўсё ж такі павінна была быць апрацаваная раней, каб не атрымалася так, як з выбарамі ў каардынацыйную раду, якія адбыліся в адсутнасці правальна пасля лукашэнкаўскіх выбараў? Калі мы кажам канкрэтна пра гэтыя безвыбары, лукашэнкаўскае галасаванне, якое ёсць, анансаваць лепш пазней, каб не даць рэжыму падрыхтавацца. Падрыхтаваць, мець на пагатове пляны, варыянты, сцэнарыі загадзя, але анонсы павінны быць пазней. Але гэта не будзе такі самы план, як ваш прадстаўнік Анатоль Лябедзька рабіў з Яськам гаспадаром, што ўжо мемам проста стала ў інтэрнэце, чарговы абсурд. Я вам скажу, што Яська гаспадар прыцягнуў увагу да Беларусі ў міжнароднай супольнасці. Ён, можа, і не меў уплыву там на беларускае грамадства. Ну, гэта самае галоўнае, каб меў на беларускае грамадства. Але розныя інструменты выконваюць розныя задачы. І пра Беларусь, і пра гэты праект, ініцыятыву крэатыўную ва ўмовах, калі ты не можаш правесці нармальную кампанію, такія крокі просто паказваюць, наколькі вынаходлівыя беларусы. Гэта не была цэнтральная кампанія, гэта была адна з многіх акцыяў падчас той выбарчай кампаніі. І ёй скарысталіся і нармальна. Просто не трэба абясцэньваць так. Зараз у нас
поле для прастора для дзейнасці вот такая малюпасенькая, і мы павінны выціскаць вынаходлівасцю, тэхналогіямі, нейкімі свежымі ідэямі максімальна з таго, што ёсць. А што з мандатам Святланы Ціханаўскай пасля лукашэнкаўскіх выбараў? Рэжым закідвае такую ідэю, што гэтыя выбары праводзяцца. Гэта, дарэчы, здаецца, Туры пісаў, што з гэтымі выбарамі заканчваецца мандат Ціханаўскай. І гэта іхняя такая цэнтральная галоўная ідэя, што ўсё, прайшло 5 гадоў. Ну, не толькі іхная. Некаторымі людзьмі, якія падтрымліваюць такую ідэю. У дэмсілах таксама гавораць пра гэта? Ну, мы разумеем матывы, таму што гэта дае ім магчымасць перагарнуць старонку. А вы што думаеце на гэты конт? Мы лічым, што не заканчваецца, таму што ён не пачынаўся. Мандат прэзідэнцкі, які мае 5 гадоў, які пачынаецца з інаўгурацыі, ён не быў дадзены Святлане Ціханаўскай. Святлана Ціханаўская атрымала падтрымку, у пасаду не ўступіла. А калі ніколі не ўступіць і не будзе гэты мандат дадзены, то будзе назаўжды гэты статус? Гэта ж можа памяняцца. Гэты пратаколы, гэтыя рашэнні могуць памяняцца. Памяняецца сітуацыя. Выйдуць новыя лідары палітычныя на свабоду, будзе новая канфігурацыя. Але чым апроч гэтай канфігурацыі і фармальных рэчаў будзе сама структура, сам офіс Святланы Ціханаўскай, ці не стане ён проста сімвалам тады? Ну, калі не будзе Святланы Ціханаўскай, то і офіс Святланы Ціханаўскай не будзе. Тут, само сабой, тут гэта ўсё павінна мяняцца, мы павінны быць эластычныя, павінны шукаць зараз вот той фармат, у якім мы працуем, інфраструктура дэмакратычных сіл, яна адпавядае таму моманту, якім мы зараз працуем. А ці скіраваныя на нейкія перамены рэальныя, а не толькі вось будзем адпавядаць таму моманту? У межах таго, што мы можам рабіць, мы робім. Мы можам плываць інфармацыйна на беларускую грамадскую думку, можам здабываць інфармацыю пра рэжым, аслабляць рэжым, дапамагаць ідэнтыфікаваць тых, хто там абыходзіць санкцыі. Напрыклад, многія санкцыйныя пакеты былі ўведзены дзякуючы людзям, якія нам дапамагаюць унутры рэжыму. Можам спрыяць мабільнасці беларусаў, дапамагаць палітычным вязням. А тут вот пачынае працу гуманітарны фонд на базе нарвежскай арганізацыі. Мы стараемся ў той невялікай прасторы рабіць максімальна, але самае важнае — гэта суб'ектнасць, забяспечваць суб'ектнасць Беларусі. Бо зараз на фоне вайны Беларусь проста рызыкуе размыцца ў Расіі. Калі мы ад'едзем далей за Польшчу, Літву, многія ўжо бачаць Беларусь проста як расійскую вобласць, успрымаюць праз навіны. А мы паказваем, што ёсць дзве Беларусі. Інстытуты, якія ствараюцца, інстытуты Святлана Ціханаўская, кабінет, Каардынацыйная рада, яны адлюстроўваюць альтэрнатыўны шлях. І пакуль ён у нас будзе, вот эта інстытут, эта альтэрнатыва, у нас будзе шанец на перамены, а не адна дарога зліцца з Расіяй у адну дзяржаву. Кажа Франак Ячорка, галоўны дарадца Святланы Ціханаўскай. Дзякуй за гэтую размову. Дзякуй. Дзякуй.